Утрымаць уладу ўсімі праўдамі і няпраўдамі, пакуль не пасінеюць хіба не толькі пальцы. Мандат даверу Лукашэнкі мае даць усебеларускі народны сход. Ягоная дата перасоўвалася і вось вядомае. Мерапрыемства пройдзе 11 і 12 лютага. Дату абвесціў, хто ж яшчэ спадарства, сам узурпатар на адмысловай нарадзе, прысвечанай падрыхтоўцы сходу. Словы, канешне, гучаць абяцальна, але ж імі не мяшкі варочаць, як кажуць. Новшества, которые мы будем предлагать, обязательно должны служить одной цели – нашим людям и благополучию людей. Никаких решений в угоду зарубежным советчикам и здешним приверженцам быть не должно. Вокруг этих главных постулатов необходимо строить и концепцию основного доклада и его обсуждения. Люди должны от власти услышать главное направление нашего развития на предстоящую пятилетку. Ну и, естественно, анализ пройденного. И те два вопроса, о которых мы говорили, экономические и социально-политические вопросы, они должны прозвучать. Наше видение и предложения участникам собрания должны быть конкретными и отражать реальные проблемы и чаяния людей. Нам не нужны оторванные от жизни теории. Нужен ответ на существующие запросы общества. При этом следует изучить самый широкий спектр мнений и суждений наших граждан. Ужо ад заўтра спадарства пачынаецца абранне дэлегатаў на гэты сход, а Лукашенко сёння кажа, што гэта павінны быць людзі, якія прадстаўляюць усе пласты і групы насельніцтва. І тут у мяне ўзнікае пытанне, якое скіроўваю да Паўла Усава, вядомы палітолог у нас у студыі. Вітаю. Добрый вечер. Спадару Павел, хлусня на самым пачатку? Заўсёды ён хлусіць, і гэтая сістэма пабудаваная на хлусне, і таму не шукаць нейкай праўды ці рацыянальнага зерня у ягоных выказваннях і ўвогуле ў працэсе прызначэння гэтага сходу нельга. Вы у сябе на Фейсбуку напісалі, што гэты сход можа стаць альбо трыумфам, альбо упадкам улады. Чаму? Я сыходжу з таго, што Лукашенко намагаецца выкарыстаць гэты сход дзеля таго, каб, па-першае, яшчэ раз пацвердзіць сваю легітымнасць, бо гэта павінна быць пафаснае, урачыстае мерапрыемства, дзе ён заявіць усяму свету і беларускаму народу, што ён і толькі ён з'яўляецца легітымным і праўдзіва выбраным прэзідэнтам, а ўсе астатнія гэта ворагі, якія імкнуцца дэстабілізаваць сітуацыю. А з другі момант ён жадае паказаць, што кантралюе палітычныя працэсы і палітычны крызіс ўжо вырашаны. І фактычна ўсе ўнутраныя пагрозы, якія існавалі, якія выкрысталіваліся, стварыліся на працягу апошніх месяцаў, яны вырашаны, яны знішчаны. І калі дзеля гэтага неабходна забяспечыць абсалютную стабільнасць, абсалютны кантроль, заціснуць усе гайкі і усталяваць у краіне поўную татальную атмасферу страха, то бок развязаць фактычна адчынены тэрор, мы яго ўжо зараз назіраем, каб да лютага фактычна прастора была зачышчана. Калі яму гэта не ўдасца зрабіць і паўторыцца сітуацыя з гэтым мітынгам, дэманстрацыяй у падтрымку Лукашенка, які павінен быў адбыцца ў кастрычніку, то гэта будзе сведчыць пра тое, што сістэма развальваецца. То бок, з аднаго боку, ён павінен даказаць, што сістэма ён сам кіруе эфектыўна, што сістэма мабілізавана, трымаецца і гатова ісці з ім і падтрымліваць яго да канца. А з іншага боку, канешне, калі яму не ўдасца падавіць пратэсты нават у тым фармаце, у якім яны праходзяць зараз, калі людзі будуць і грамадства ствараць умовы, пры якіх правядзенне гэтага ўсходу будзе адбывацца за калючым дротам, фактычна, калі Менск будзе паралізаваны, будуць стаяць бронетранспарцёры, гэта будзе сведчыць пра тое, што страх перад пратэстамі настолькі вялікі, што ён фактычна павінен праводзіць гэтае мерапрыемства ва ўмовах вайсковага стану. І гэта яшчэ раз падарве, яшчэ раз
падкрэсліць, што ён не кантралюе сітуацыю, што сістэма хістаецца і што гэта можа стаць сведчаннем менавіта таго, што крызіс глыбінны сістэмны працягваецца і ён не ўтрымае ўладу нават да канца свайго тэрміну. Але з іншага боку, навошта рабіць гэтую паказуху, гэты такі шабаш, ну скажем так, для сваіх па сутнасці, бо у Палацы Рэспублікі, дзе мае адбыцца гэты з'езд асобаў гэтых усім вядомых, у большасці, бо спісы таксама з'явіліся, хто там будзе прысутнічаць. Гэта 2700 месцаў столькі месціць Палац Рэспублікі. А што, калі мільён прыйдзе мінчукоў, беларусаў, увогуле, якія будуць пратэставаць на вуліцы? Каму Лукашенко хоча паказаць гэта ўсё, гэты з'езд? Маскве таксама, але Масква хіба таксама глядзіць не толькі БТ і ведае, што адбываецца. Галоўная задача зрабіць так, каб гэты мільён не прыйшоў. Нават каб не сабралася 50 тысячаў і нават калі ўвогуле галоўная задача, каб пратэсты да гэтага моманту былі падаўлены, нават на лакальным узроўні. І калі разважаць катэгорыямі мільёнаў, то насамрэч, калі б такая колькасць людзей выйшла, Лукашенко б ужо б не існавала і ніякі... Але некалькі сотняў тысячаў выходзілі да стэлы. Мы ведаем, што фактычна пакуль што беларусы не гатовы да гвалтоўнай рэвалюцыі і абмяжоўваюцца мірнымі пратэстамі і не сілавым супрацьстаяннем. Калі беларусы дазрэюць да рэвалюцыі, то, безумоўна, 50-100 тысяч будзе дастаткова, каб гэта сістэма цалкам была знішчана. Што тычыцца сэнсу правядзення? Як я ўжо сказаў, гэта дадатковая легітымізацыя. Гэта, безумоўна, сігнал Маскве, што ён кантралюе сітуацыю, і трэба узгадаць, што менавіта раней, калі яшчэ толькі Лукашенко пачаў разважаць на тэмай правядзення гэтага сходу, гаварылася пра магчымыя змены ў Канстытуцыі і пераўтварэнне усебеларускага сходу ў канстытуцыйнае сабранне, якое павінна пераразмеркаваць паўнамоцтвы. Гэтая рыторыка была выкарыстоўвалася дзеля маніпуляцыі. У павестцы сённяшняй, якую агучыў Александр Лукашенко, няма нічога пра змены ў Канстытуцыі. Безумоўна. Гэта вельмі цікавы момант. А таксама сёння адбыўся круглы стол у Савеце Рэспублікі, і там з'явіліся прадстаўнікі апазіцыі. Цікава, ці гэта прадстаўнікі апазіцыі? Якой гэта апазіцыі вось для вас таксама? Сергей Чэрычань, былы кандыдат на прэзідэнцтва, Рыгор Кастусёў, БНФ, і Вадзім Мажэйка, ліберальны клуб. Што вось пра гэтых прадстаўнікоў? Гэта так званы дыялог, які ініцыявалі улады. На жаль, некаторыя ліберальныя колы апазіцыйныя на гэта купляюцца і становяцца дэкарацыяй, фактычна пераўтворваюцца ў гібридную апазіцыю, якую ўлада выкарыстоўвае дзеля імітацыі нейкага дыялогу у той самы момант, калі сотні людзей сядзяць у вязніцах, тысячы пацярпелых, катаваных. Я не разумею тых, хто гандлюе сваім сумленнем. Гэта гандаль сваім сумленнем, улічваючы, што рэпрэсіі не спыняюцца, улічваючы, што тэрор працягваецца і будзе працягвацца, і фактычна гэта саўдзельнікі гэтага тэрору. Гэта ідэалагічныя саўдзельнікі тэрору. Такім чынам я іх выказваю сваё меркаванне, магу акрэсліць гэтых людзей. Безумоўна, такія асобы кшталту Юрыя Васкрэсенскага ці Чэрычня, ці... Васкрэсенскага няма ў спісе. Ён можа з'явіцца, разумееце, што гэтыя спісы, гэта ўсё фактычна тэхнічныя аспекты, якімі можна маніпуляваць, як і дэлегатамі, тымі і колькасцю людзей, і тымі, хто там з'явіцца, і павесткай дня. Галоўнае тое, што, безумоўна, будуць створаны а-ля апазіцыйныя дэкарацыі, якія могуць выказваць нейкія крытычныя погляды, але агульна створаць такую атмасферу нейкага дыялогу. Атмасфера стэрыльнасці павінна быць на гэтым сходзе. Ключовыя рашэнні, калі яны будуць прымацца, но мы не ведаем, ці ўвогуле з'явіцца, пакуль што, безумоўна, цяжка казаць, ці ўвогуле з'явіцца там павестка нейкіх канстытуцыйных зменах і рэформаў, бо гэта была адна з падставовых мэтаў гэтага сходу. І сыходзячы з заявы Лукашенка, гэта фактычна пераўтворыцца ў тэхнічнае ура адабрям з нейкай фармальнай сацыяльна-эканамічнай праграмы. І гэтая фактычна сацыяльна-эканамічная праграма на пяцігодку, яны заўсёды прымаліся на гэтых сходах. Але, безумоўна, калі будзе падымацца нейкая
палітычнае пытанне неабходнасці стабільнасці, дыялогу, там, змены канфрантацыі рэпрэсіяў на нейкія умоўна кажучы размовы, то, безумоўна, прадстаўнікі, я не скажу, што прадстаўнікі фікцыйная апазіцыя, яна падтрымае вось гэты працэс, яна скажа, што, безумоўна, сітуацыя стабілізуецца. Прадстаўнікоў, скажем так, сапраўднай дэмакратычнай супольнасці, на ваше меркаванне, там не павінна быць і не будзе. Прадстаўнікі сапраўднай дэмакратычнай апазіцыі і новай апазіцыі сядзяць у вязніцах. Пакуль яны сядзяць, там ніводны прадстаўнік рэальнай апазіцыі не павінен з'яўляцца. Калі Лукашэнка ці ўлады агульна ў Беларусі жадаюць правядзення сапраўды круглага сталу і пераўтварэння гэтага сходу ў рэальны механізм выхаду з палітычнага крызісу, павінна вырашыцца два пытання галоўных. Гэта вызваленне ўсіх палітычных зняволеных і спынення гвалту і рэпрэсіяў, а таксама ключовае пытанне сыход Лукашэнка. Калі гэтыя два пытанні не вырашаюцца, ці ввогуле не ўздымаюцца, а ўздымацца яны не будуць, рабіць там на гэтым сходзе, ну, гэта проста дыскрэдытацыя самога сябе. Зрэшты, наколькі сход будзе усебеларускім, мы таксама запыталіся жыхароў Берасця, і давайте ўжо цяпер паслухаем гэтыя адказы. Хотелось бы верить, что он является народным. А мечты, как говорится, умирают последними. Собрание это еще раз покажет, что мы живем в свободной, счастливой и очень-очень, скажем так, приспособленной для нормальной жизни стране. Мы должны это ценить, не забывать ни на минуту. Добре, скажіть, будь ласка, як ось звичайний громадянин може потрапити на цей сход? Так, как предлагают власти. Даже не знаю, не интересуюсь. Политикой не смотрю и не знаю. Как говорят по Конституции, что он не является органом. Так что не знаю, что это. Я вообще не очень верю в это собрание. Это будет, не знаю, как он юридически будет оформляться. Нету такого у нас в Конституции органа. По идее, если от какого-то коллектива едет один человек, представлять их мысли, это хорошо. Но вопрос, выбрали ли они его туда, это уже другой вопрос. Очень спорный. Ну а почему нет? Если мы выбрали власть, и власть представляет интересы народа. Ну а как по-другому? Я же, допустим, если я голосую за местные органы власти, они представляют мои интересы. Ви думаєте, ви вибрали власть? Ну, я выбирала, по крайней мере, я выбираю тех, за кого я голосую. Я выбираю, и я доверяю людям. А если я не доверяю, значит, не должна их выбирать. Незаконно, наверное. Что они могут решить? Як думаєте, представляють її народ, або ні? Я думаю, что нет. Какую-то часть, может быть, людей представляет, но никакой силы реальной не имеет. А мы крышачку спадарства зменім вугал нашай размовы ў студыі. Акт аб дэмакратыі падпісаў прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп. А гэта азначае, што Лукашенка не з'яўляецца паводле гэтага акту законна абраным кіраўніком. Таксама гэта азначае, што каардынацыйная рада – гэта той інстытут, з якім можна весці дыялог, і ёсць патрабаванне новых выбараў і вызвалення палітвязняў. Вось, спадару Павел, гэты акт аб дэмакратыі і подпіс Трампа – гэта важнае штосьці для афіцыйнага Менску? Гэта важна для ўсіх, не толькі для афіцыйнага Менску, у сэнсе як рэальны удар палітычны і эканамічны па інтарэсам рэжыму, перш за ўсё, але гэта важна для дэмакратычнай супольнасці і для народа, паказвае, што прынамсі Злучаныя Штаты Амерыкі прытрымоўваюцца ключовых пазіцыяў у дачыненні да Беларусі, пытаннях правоў чалавека і гатовыя надалей падтрымліваць беларускае грамадства і народ у барацьбе супраць тыраніі. Самае галоўнае, што ў гэтым акце прапісана, гэта памкненне затармазіць працэс інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы, і гэта вельмі важна, я лічу, нават важней за нейкіх эканамічных і палітычных санкцыяў, падтрымліваць, узмацняць на міжнародным узроўні незалежнасць Беларусі, не даваць
даваць рассіі магчымасці выкарыстаць перш за ўсё і Лукашенко і беларускі рэжым, аўтарытарны рэжым дзеля паглыблення інтэграцыі. Безумоўна, Расія будзе на гэтым настойваць у наступным годзе, і гэта асноўная мэта, мегамэта, можна так сказаць, расійскіх уладаў. І калі да вось гэтага інтэграцыйнага працэсу, які будзе накідвацца Масквой Беларусі, будуць прывязаны эканамічныя санкцыі, які удараць па Крымлю, гэта самы важны, самы эфектыўны інструмент блакады інтэграцыі і ўзмацнення беларускага суверэнітэту вонкавага. Другі момант, гэта можа стаць прыкладам для еўрапейскіх краінаў, для еўразвяза, дзеля таго, каб яны больш жорстка падыходзілі, як мы бачым і ведаем, апошні пакет санкцыйны, хутчэй быў сімвалічны, чым рэальна практычна моцны ціск, інструмент ціску на ўлады і Лукашэнку. У прыватнасці, спадзяюся, што у наступным чацвёртым пакеце, сыходзячы з дзеянняў Злучаных Штатаў Амерыкі, і я спадзяюся, новая адміністрацыі Байдена, які будзе больш жорстка падыходзіць да рэжыму Лукашенка, еўрапейцы таксама падключацца да сістэмнага ціску на рэжым. Пры гэтым таксама міністр замежных справаў Украіны Дмытро Кулеба кажа пра тое, што Расія настолькі глыбока ва ўсіх беларускіх структурах, вось гэта расейскасць, што з самой змены Лукашэнкі недастаткова, мала што зменіцца пасля нават ягонага сыходу. Канешне, гэта мы не павінны забываць і павінны гэта вельмі добра разумець, што і з пункту гледжання агульных працэсаў інтэграцыйных, якія трываюць 26 год, сыходзячы з самой унутранай нацыянальнай альбо антынацыянальнай палітыкі Лукашенка, знішчэння нацыянальнай культурнай фактычна спадчыны, мовы, сімваляў, і вось зараз барацьба з чырвона-белым сцягам, русіфікацыя фактычна расійскія медыі. Так, Беларусь найбольш русіфікаваная ў дадзеным кантэксце дзяржава, найбольш залежная, інтэграваная на постсавецкай прасторы краіна. І таксама у кантэксце, у аспекце стратэгічнага вайсковага ўзаемадзеяння і супрацы. Не трэба забывацца і пра рэгіянальную групоўку войск, і пра два вайсковыя аб'екты, і пра тыя вучэнні, якія, напэўна, будуць у 2021 годзе, і зноў захад 2021. Канешне, змена Лукашенка павінна разглядацца як адначасова як сістэмная рэформа усяго таго, што ёсць у Беларусі. Нацыяналізацыя войск, я маю на ўвазе фарміраванне нацыянальнага войска, нацыянальных службаў бяспекі, перш за ўсё фарміраванне нацыянальна арыентаванага насельніцтва. Самае цікавае, канешне, нас у гэтым усім чакае, што будзе пасля Лукашэнкі, а не толькі ў чаканні ягонага сыходу. Дзякую вам за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, маім і гаспадарства госцем.